Добрый вечер, спадарства. З вами Ярослав Стешик на Белсаце. Объектив. Починаем. У Беларуси амаль 1000 признанных политвязней. Важно понимать, что эта цифра все равно далеко и близко не покрывает всех тех, кто подвергся репрессиям, продолжает им подвергаться. Як подтрымать осудженных за сумленность? Желаю тебе здоровья крепкого, желаю тебе там, где ты находишься, написать еще одну книгу. Цены стой, раз-два. Вытворцы, які будуть порушати гэту ценову дисципліну, тому що заплатити контролеру нейкія кары буде для них лепш. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю працягне штучна ўтрымліваць цэны на сацыяльна значныя тавары. Але ўводзіць талоны на ежу для бедных урадоўцы пакуль не будуць. Якіх коштаў на харчы чакаць бізнесу і пакупнікам? Рэгуляванне цэнаў на сацыяльна значныя тавары ў Беларусі працягнулі на 3 месяцы. Праўда, сам спіс днямі скарацілі больш чым удвая. У ім было 62 тавары, цяпер 29. Адзінае, што будзе, гэта вытворцы, якія будуць парушаць гэту цэновую дысцыпліну, таму што заплаціць кантралёру нейкія кары будзе для них лепш, чым выконваць гэтую бязглуздзіцу, гэтыя цэнавыя паталкі. Ідэю адмяніць рэгуляванне цэнаў Міністэрства гандлю тлумачыць стратамі прадпрыемстваў. Замест рэгулявання месяц таму віцэ-прэм'ер Александр Суботін прапанаваў падтрымаць маламаёмых бонуснымі картамі на прадукты. Картаў не ўвялі, а міністра гандлю Уладзіміра Калтовіча адправілі ў адстаўку. Яму на замену прыйшоў экс-спартовец і менеджер аграхолдынгу Алексей Богданов. Ён паабяцаў, цытата, забяспечыць для простага беларуса шырокі асартымент прадукцыі за адэкватны кошт. Калі цены зафіксаваны ніжэй за ўзровень рынку, тады што адбываецца? Просто першае, змяняецца якасць тавараў, па-другое, зменшаецца продаж альбо вытворчасць тавараў, зноў ідзе альбо імпарт, які з кантрабанды, альбо просто гэтыя тавары вымываюцца і экспартуюцца. І замест таго, каб людзі мелі шырокі асартымент танных тавараў даступных, маем адваротную сітуацыю. Цэны ў Беларусі рэгулююць на 2 узроўнях. Па-першае, урад вызначае столь, вышэй за якую вытворцам нельга павышаць цэны. У спісе з 29 сацыяльна значных тавараў бульба, малако, курынае мяса, хлеб, цукар. А вось туалетную паперу, рыбу і мыла з яго нядаўна выкінулі. Па-другое, урад вызначае максімальныя гандлёвыя нацэнкі для крамаў. У спісе тавараў, закранутых такім рэгуляваннем, тыя ж базавае малако, хлеб і мяса, плюс некаторыя прадукты даражэйшыя, напрыклад, рыба і спагетці. Да рэгулявання цэнаў у пандэмію звярнуліся шмат якія краіны, тлумачыць украинский экономист Олег Пендин. Но когда у вас в мире за год на 32% выросли цены на продукты питания в долларовом эквиваленте, когда доходы населения, особенно малообеспеченных слоев, не растут тем темпом, который может обеспечить сохранение паритета покупательной способности на должном уровне, тогда, конечно, государство должно вмешиваться. Улады Беларусі рэгулявалі цэны на тавары яшчэ на світанку кіравання Лукашэнкі з 1996 года. Пастаянны кантроль цэну адмянілі ў перыяд лібералізацыі ў 2016 годзе, але з красавіка 2020 часовае рэгуляванне ўвесь час падаўжаюць. Пры гэтым Беларусь застаецца лідарам у інфляцыі ў рэгіёне. Паводле Белстату цэны ў краіне выраслі больш як на 10%. Акрамя Беларусі часовае рэгуляванне цэнаў на прадукты ў перыяд пандэміі ўводзіла Расія. Гэты сродак мае намер выкарыстоўваць і Украіна. Цена на газ у нас 1100-1200 долларов за 1000 метров кубических. Это где-то порядка, считайте, там 50 гривен куб, 55 гривен куб. Это очень дорого. И в этих условиях, конечно, производители социально значимых продуктов питания, напрямую говорят правительству о том, что они могут не удержать цены. У адрозненне ад Украіны ў Беларусі цэны растуць не з-за падаражэння газу і не толькі з-за скарачэння вытворчасці, выкліканага пандэміі. На думку Ярослава Романчука, беларусы страцілі давер да ўладаў, таму не інвестуюць, а трацяць грошы. Рост цэнаў у такой сітуацыі непазбежны. Александр Попко, Белсат. Беларускія праваабаронцы прызналі палітвязнямі 970 чалавек, і нашыя сugрамадзяне сядзяць за кратамі ў невыносных умовах.
Так 20-гадовага Артёма Баярскага уначы этапавалі ў магілёўскую турму і адмовіліся рабіць тэст на каронавірус, хоць ён мае ўсе прыкметы хваробы і лекар прызначыў яму ложкавы рэжым. Ірына Дарафейчук. 19-гадовы Глеб некалькі тыдняў таму мусіў уцякаць з Беларусі, нелегальна мінаючы мяжу праз раку. На мне была корка снега и льда, но я все-таки выжил. Маладзён пастанавіў уцячы з краіны, бо пасля апеляцыйнага пратэсту суд змяніў ягоны першапачатковы вырак. Прокурор запрашивала год колонии общего режима, но на первом суде мне присудили 1 год и 6 месяцев домашней химии. Прокурору это не понравилось, и она подала апелляцию. И уже на втором суде мне присудили год колонии. У сітуацыі пераследу за выказванне палітычнай пазіцыі застаюцца тысячы беларусаў. У адной толькі берасцейскай карагоднай справе асудзілі ўжо 114 чалавек. Удзельнікі ініцыятывы «Дысідэнт BY» адзначаюць, кожны тыдзень дадаюцца 30-40 асобаў да спісаў тых, хто цярпіць ад рэпрэсіяў. Важно понимать, что эта цифра все равно далеко и близко не покрывает всех тех, кто подвергся репрессиям, продолжает им подвергаться, потому что только по официальным заявлениям, мы всегда это говорим, чуть меньше, чем 5000 уголовных дел было заведено в связи с протестными событиями. На конец минулого года ў краіне было 169 признаных правоабаронцамі палітычных вязняў. Цяпер іх амаль у 6 разоў больш. Никаких предпосылок для того, чтобы думать о прекращении вот прямо там завтра или в ближайшее время волны этих репрессий мы не усматриваем. Адзначыўся гэты год і рэкорднымі ў гісторыі незалежнай Беларусі тэрмінамі зняволення паводле палітычных матываў. Першым, хто атрымаў больш за 10 гадоў зняволення, стаў Віктор Бабарыка. Сябры ягонага штабу Марыя Калеснікава ды Максім Знак атрымалі адпаведна 11 і 10 гадоў калоніі. Блогераў і палітыкаў у гэтак званай справе Ціханаўскага пакаралі тэрмінамі ад 14 до 18 гадоў, а Эдуарда Пальчыса 13 гадамі зняволення. Па 18-20 гадоў пазбаўлення волі атрымалі 4 фігурантаў гэтак званай справы анархістаў. Те приговоры, которые вынесены сейчас на вот эти вот жуткие сроки, они не должны заставить нас забыть о приговорах, которые вынесены на меньшие сроки, но тем не менее также произвольно. Тыя, хто застаецца ў месцах зняволення, зазнаюць ціск, які вельмі часта можна назваць катаваннем. А часам нават гінуць у турме, як гэта сталася з 50-гадовым Вітольдам Ашуркам. Палітвязняў не адпускаюць на пахаванні родных. Развітацца з памерлымі бацькамі не здолелі ні Павел Севярынец, ні Валерыя Касцюгова. Праваабаронцы фіксуюць свядомае ігнараванне ў турмах супраць эпідэмічных і нават санітарных нормаў. З моим сябрам Андрусем Войнічем уже не 1,5 месяца няма ніякай сувязі. Это вельмі цяжка і для яго родных, я разумею, што для цього Андрэя. Бо Андрэй Войніча ёсць шэраг такіх захворюванняў, якія несуць непасрэдную пагрозу жыццю. Ад палітзняволенай Паліны Шарэнды-Панасюк больш за месяц не было вестак. Да яе не пускалі адвакаты і не прымалі перадачаў. А з апошняга ліста вынікае, што жанчыну змясцілі ў памяшканне камернага тыпу. Паліна трымаецца добра, нават у сваім лісце яна перадае такое невялічкае пасланне да мяне, для ўсіх беларусаў, што нельга здавацца, трэба працягваць барацьбу. А любы дыялог з уладамі трэба пачынаць з безумоўнага вызвалення ўсіх палітычных вязняў, падкрэсліваюць праваабаронцы. Ірына Дарафейчук, Белсат. Інфармацыйная прадукцыя тэлеграм-каналу праваабарончага цэнтру «Вясна» і яго аналагаў у соцсетках названая экстрэмісцкімі матэрыяламі. Пастанову вынес суддзя чыгуначнага раёну Гомля Ілля Свірыдаў, які і раней быў датычны да палітычных рэпрэсіяў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» аказвае юрыдычную дапамогу пацярпелым ад дзеянняў сілавікоў і дакументуе парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. За гэта «Вясну» пазбавілі рэгістрацыі ў Міністэрстве юстыцыі, праваабаронцаў арыштоўвалі і пазбаўлялі волі на некалькі гадоў. На сёння за кратамі застаюцца 7 вясноўцаў. Сёння спаўняецца 45 гадоў палітыку і грамадскаму дзеячу Паўлу Севярынцу. Свой юбілей ён адзначае за кратамі 3-й год запар. Віншаванні палітвязню ляцяць з усяго свету. Я прийшов на пікет солідарності і протесту підтримати затрыманага Сергея Ціханаўскага, затрыманага Мікалая Статкевіча, затрыманага Дениса Урбановича, усіх тых, кого затрымалі за выказванне протесту.
Літаральна праз дзень пасля пікету ў падтрымку Святланы Ціханаўскай затрымалі і яго. 7 чэрвеня 2020 года Павел Севярынец трапіў у няволю. А праз год суддзя Ірына Ланчава вынесла палітыку і пісьменніку вырак 7 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Павел Севярынец у 90 быў намеснікам старшыні партыі БНФ і старшынём Маладога фронту. У 2005 яго абвінавацілі ў арганізацыі акцыю пратэсту і пакаралі абмежаваннем волі. 2 гады палітык працаваў на гэтак званай хіміі на лесанарыхтоўках. Пасля акцыі пратэсту 19 снежня 2010 Севярынца ізноў асудзілі на 3 гады хіміі. Сёння у дзень народзінаў Паўла Севярынца за краты шклоўскай калоніі, у якой ён адбывае свой тэрмін зняволення, ляцяць віншаванні ад ягоных калег і сяброў. Мы віншуем нашего шановного сябра. Мы его вельмі любим. Перадаем гарачае прывітанне яго блізкім, яго сябрам, яго родным. Поздравляю тебя, твою семью, твою супругу и твоего прекрасного сына с тем, что у них такой замечательный папа и муж. И желаю тебе здоровья крепкого, желаю тебе там, где ты находишься, написать еще одну книгу. Дякую, что ты показываешь приклад, что быть вольным – это не значит быть без кайданков. Але я жадаю тебе, каб у наступным годзе ты был не просто вольны духом, а был вольны и жил у вольной краине. 30 снежня дзень народзінаў святкуе і Ніна Багінская. Яна стала адным з сімвалаў пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Спадарыню Ніну дзесяткі разоў затрымлівалі. Пазней звычайна адпускалі без складання пратаколу. На акцыях Ніна Багінская нязменна з'яўлялася з бел-чырвона-белым сцягам, сімвалам свабоды. Свабоды, якая калісьці будзе сапраўдным падарункам і для спадарыні Ніны, і для Паўла Севярынца, і для ўсіх, хто марыць пра вольную Беларусь. Наста Печанькова, Белсад. І ў працяг тэмы рэпрэсіяў. У Менску закрываюць адразу 2 ліцэі. Спецыялісты прагназуюць згортванне дзейнасці ліцэяў па ўсёй Беларусі. Таксама Мінадукацыі змяніла правілы прыёму ў ліцэі. Падрабязней Уладзімір Старыковіч. Менгарвыканкам пацвердзіў закрыццё ліцэяў нумар 1 і нумар 2 ў Менску. Чакаецца, што навучэнцаў перавядуць у гімназію, а будынак аднаго з закрытых ліцэяў аддадуць педагагічнаму каледжу. Аб гэтым факце ў сваім фейсбуку паведаміў вядомы педагог Яўген Левянт. Нет никакого объяснения причин закрытия лицеев. Ни внятного, ни невнятного. Более того, нет никаких документов по этому поводу. Вероятно, ни один чиновник не хочет подписывать распоряжение о закрытии лицеев, чтобы не брать на себя ответственность за абсурдное и одновременно преступное, на мой взгляд, решение. Такія дзеянні выглядаюць лагічным працягам яшчэ леташняй заявы Лукашэнкі аб тым, што ў ліцэях, цытата, «мы выхавалі новае свабоднае пакаленне, якое нас цяпер і ўпікае». Режим сейчас борется не с лицеями как таковыми, да, и не с какими-то учреждениями. Режим борется с мышлением. Режим борется со всем, что претендует на перспективу, что претендует на будущее, что все, что претендует на повышение планки развития в Беларуси. Пазней у праект новага кодексу аб адукацыі ўключылі тэзісы аб рэарганізацыі і ліквідацыі ліцэяў, у прыватных школах прайшлі праверкі, а мінулай зімой цяпер ужо былы міністр адукацыі Ігор Карпенка асабіста прайшоўся па ліцэях, задаўшыся пытаннем аб іх значнасці і неабходнасці. Важным в этом лицейском образовании является как раз формирование и способствование тому, чтобы проявились способности, интеллектуальные и творческие способности, заложенные у детей, просто по факту их рождения. Бацькі менскіх ліцэістаў з неафіцыйных паведамленняў настаўнікаў ужо ведалі аб магчымым закрыцці ліцэяў і да апошняга змагаліся за права дзяцей атрымоўваць якасную адукацыю. Паказальна, што яшчэ 1 снежня ў тэлеграм-канале Міністэрства адукацыі з'явілася фактычна дэзінфармацыя аб тым, што так званыя дэструктыўныя каналы ілгуць аб запланаваным закрыцці ліцэяў. Як жа можна супрадзейнічаць такой стратэгіі рэжыму? Офис Светланы Тихановской инициировал подготовку проекта
инициировал подготовку образовательного проекта, целью которого является как раз предоставление неформальных образовательных инициатив, в то онлайн, которые будут компенсировать недостаток белорусского компонента в образовании для детей, находящихся сейчас вынужденно за границей. Но этой платформой также смогут пользоваться и белорусские школьники, остающиеся в стране. У гэтым жа месяцы набыла моц пастанова Мінадукацыі нумар 243, якая змяняе правілы прыёмы ў ліцэі і фактычна пазбаўляе ліцэй БДУ, з якога летась забралі дакументы лукашэнкавай унучкі і малодшы сын парасткаў самакіравання. Ліцэю БДУ гэтая навучальная установа лічыцца адной з самых прэстыжных. Ліцэй цяпер не зможа праводзіць іспытаў у траўні, а нормы для ацэнкі будзе распрацоўваць Рэспубліканскі інстытут кантролю ведаў, а не сам Белдзяржуніверсітэт. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Спадарства сканчаецца 2021 год, і ў ім назаўжды застаюцца людзі, вартыя павагі, якія пакінулі нам сваю спадчыну. Давайте разам узгадаем іх добрым словам. Але жыццё працягваецца. Наперадзе 22 год. Спадзяемся, ён прынясе нам больш радасці. А каб адныя маглі святкаваць, іншыя мусяць працаваць. У навагоднюю ноч цягнікі сталічнага метро будуць хадзіць да 4 ранішняй гадзіны, але адчувальна радзей. А 1 студзеня метро адновіць працу паводле звычайнага графіку, а палове на 6. Універмагі ў апошні дзень снежня будуць працаваць да 9 вечара. 1 студзеня харчовыя крамы працуюць у звычайным рэжыме, а ва універмагах будзе выходны. У Менску камунальнікі рыхтуюцца да навагодніх выклікаў і аварыяў, будуць дзяжурыць больш за 20 экіпажаў аварыйнай службы. Медыкі 31 снежня будуць мець графік працоўнага дня, а 1 і 2 студзеня святочнага. Гэта ўсе навіны, але праз момант вас чакае размова дня. Такая, як сёння, бывае толькі раз на год. Спадарства, зараней віншую вас з Новым годам і зычу, каб у вас у жыцці заўжды было месца для радасці, каб можна было абняць блізкіх людзей і каб наша Беларусь стала зусім іншай. З вами быў Ярослаў Сцешык. Сустрэнемся ў 2022.